С 2002 года по 2009 фестиваль здивлял глядачоў новыми творчими программами и знаковыми подеями. Одной из таких подеей стала песня, якая з'яўляецца и по сей час любимой песней города Маладзечна. Менавіта кожны жыхар ведае яе на памяць. Леонид Пранчак сумесна з таленавітым кампазітарам, якога, на жаль, няма з намі, Ігорам Паліводам, напісалі яе ў год заснавання фестывалю. І на працягу ўжо 20 год яна гучыць і радуе жыхароў Маладзечна і ўсіх аматараў фестывалю. Сёння гэта песня ўпрыгожыць канцэрт закрыцця фестывалю. Песня Ігора Паліводы і Леоніда Пранчака «Маладзечна» у выкананні маладых, таленавітых артыстаў Уладзіслава Сазонова, Ангеліны Ярашчук і Ганны Манжуравай. Сустракайце! Спяваем разам! Где бор шумит, сосновы звонит хвалями уша. Наша песня, наша мова, ширая душа. Гостинная и сардечна нам бывает только тут, у Маладзечна!